Вітаю, Диего. Радий вас знову бачити. Вітаю. Ви на обслідування? Так. Угу, добре. Як у вас справи увогуле? Ну, ведаеце, пакуль жанаты. Так што па-гаўняцку. Ёсць прымаўка. Сакрэт да шчаслівага сямейнага жыцця гэта сакрэт. Гэта мне лягчэй не стала. Вы курыце? Не. Упэўнены? Не. Не упэўнены. Ну, як часам я магу там цыгаретку там, ну ці касячок. Ці крэк. Так ці не, Диего? Ладно, так. Выпіваеце? Не. Упэўнены? Ну, як, ну, часам. Ну, там на вяселлі ці на паці якой. Ці дома ў мяне. Адзін. Кожны вечар. Што п'еце? Ну, кубачак віна за вячэрай. Добра, гэта нармальна. Потым тэкілкі чарачку. Окей. А потым яшчэ чарачку. І яшчэ некалькі. І яшчэ. Потым я нічога не памятаю. А калі прачынаюся, яшчэ сабе наліваю. Правільны адказ так. Так, п'ю. Наркотыкі прымаеце? Не. Упэўнены? Ну, часам магу там траўкі пакурыць там-сям. Ну, пыхнуць трошкі там на вечарыне. Грыбочкі магу. Ну, нічога такога. Так ці не? Так, прымаю. Якія-небудзь нелегальныя медыкаменты прымаеце? Не. Упэўнены? Ну, я магу там амітраптилін, афабазол, аміназін прыняць. Як часта? Калі моя жонка са мной размаўляе. Чаму? Таму што мяне ад яе галава баліць. І адказ будзе так. Так. Диего, у вас бывае стрэс? Не, зусім не. Як справы ў жонкі? Ладно, бывае. Як справы з сексуальнага боку? Ніяк. Упэўнены? Ну як, ну, часам, ну, на гадавіну там усё такое. Ну, а там жонка ваша удзельнічае? Ладно, неважно, з кім вы там спіце. Засцярогай карыстаецеся? Не люблю пісталеты. Не, презерватывы. Так. Упэўнены? Ну, ё выключэнне. Колькі выключэнняў? Не памятаю. Чаму не памятаеце? Таму што п'ю. А чаму п'еце? Таму што стрэсую. А што робіце ад стрэсу? Таблетосы п'ю. А што выклікае стрэс? Жыццё. Ну, Диего. Мы яшчэ не скончылі наша абследаванне, але я думаю, прычына вядома. Ага, згодны. Самая вялікая праблема ў вас гэта то, што я мала п'ю. Што? Што?